Ну, Топачка, не сумуй. Можа, заўтра хто-небудзь з дарослых згадзіцца з намі пайсці. Ой. Добры вечар, сябры мае. Прывітанне, феечка. Салют. А чаму так сумна? Чаму насы павесілі? Бо падарожжа сёння не атрымалася. А куды падарожжа? У лес за грыбочкамі. Мы, феечка, ўсё падрыхтавалі, але у Нестара камандзіроўка, у Палінкі нейкая неадкладная справа. І дзядуля Дабрадзей нам адмовіў, ён да сябра ў госці паехаў. Вось таму і сумуем. Вядома, дзецям адным у лес ісці нельга. Мы ведаем. А давайце я з вамі пайду. Ух ты! Здорава! Здорава, здорава! Заўтра з самай раніцы і адправімся. А чаму заўтра? Можна сёння. Як гэта, Феечка? Позна ўжо. Акенца, ці на гадзіннік паглядзіце. А вы забыліся, што я у вас чараўніца? А, мы наладзім свой лес у калыханцы і неадкладна. Ара, бара, доры, сі, у лес чароўны нас нясі. Ой, якая прыгажуня! А пах які! Ой, адчуваеце, што? Што? А я першы грыб знайшоў! Які прыгажун! Глядзіце! Ой, Топачка, табе пашчасціла. Белы грыб, цар усіх грыбоў. Топачка, а ты яго акуратна зрэзаў? Грыбніцу не пашкодзіў? Не пашкодзіў, не хвалюйцеся. Я ж грыбнік заядлы. Мяне дзядуля Дабрадзей навучыў. Тады добра. І першы падарунак лесу займае пачэснае месца ў нашым кошыку. Вось так. І мой грыбок туды ж. О, ні ў якім разе! Ну ты, Буслік, даеш. Атрутны грыб ад ядомага адрозніць не можаш. Атрутны? Так. Ой, ён жа такі прыгожы. Мухамор, Буслік. Ён спецыяльна пад прыгажуна маскіруецца, каб такія нязнайкі, як ты, яго ў кошык клалі. Як кажа наш Дабрадзей, грыбочкі, дзетачкі, любыя мае кветачкі, трэба ведаць. О! Ой, Феечка, ратуйце, там шмыгнуў нехта, бачылі? Не хвалюйся, Буслік, гэта ўсяго толькі маленькае мышаня, якое таксама грыбочкі любіць і без памылак можа адрозніць ядомы грыб ад неядомага. Значыць, калі ўбачылі мышаня, шукай побач і грыбы. Ось. Ух ты! Так. Эй, грыбочкі! Грыбочкі! Не хавайцеся! Не Я вас хавайцеся. усё роўна знайду. Лепш самі адразу скачыце ў мой кошык. О, адкуль у лесе барабаны, чуеце? Буслік, гэта не барабаны. А што? Гэта дзятлік па дрэву сваёй моцнай дзюбкай стукае. Чуеш? А я ўжо падумаў, што лясныя жыхары ў наш гонар канцэрт вырашылі наладзіць. О, слухай. А што? Цудоўная ідэя. Вы чакайце тут, толькі нікуды, а я хуценька. О, ну вось. Ха, знікла. Прыйдзецца чакаць. Эй, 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 эй. Што? Стой на месцы і глядзі уважліва пад ногі. Каб змея якая не выпаўзла і не зашипела, так? Топачка, Топачка, мне страшна, як мы адны ў лесе, а раптам леў выскачыць. Ой, Буслік, і львоў у нашых лясах не бывае. Мы ж не ў Афрыцы жывем. А вось шэры можа. А шэры гэта хто? Шэры – гэта воўк зубамі шчук. Ой, Ой, Буслік, не бойся, я пажартаваў. О, чуеш? Зязюлька, можаш у яе запытаць, што хочаш. Яна адкажа? Калі ты ёй спадабаешся, адкажа. Ну, добра. Зяюлька, зязюлька, калі я табе падабаюся, дык адкажы, праз колькі хвілін наша феечка з'явіцца? Адна, дзве, тры. А вось і я. Ну, як вы тут? Не страшна было? Мне ніколечкі, а вось малы баяўся. А, таму што ты мяне пужаў. А гэта для прафілактыкі. Каб ты зразумеў, што ў лесе трэба быць уважлівым і асцярожным. Правільна, феечка? Вядома, Топачка, але пужаць сябра нават для прафілактыкі я б не раіла. А дзе вы былі, феечка? А зараз самі здагадаецеся. Ну што, артысты гатовыя? Цудоўна! Тады мы пачынаем. Паважаныя Топа і Буслік, лясныя спевакі вас вітаюць і на канцэрт свой запрашаюць. Як прыгожа! Ага, слухаў бы, слухаў. Феечка, а хто гэта спявае? Для вас выводзяць лясныя арыі Жаўрук, Саловушка, Зяблік. Яны сапраўдныя артысты. Дзякуй вам, спевакі лесу, за цудоўны канцэрт. Нам вельмі спадабалася. Ну што, час вяртацца. Ара-бара до місі, у калыханку нас перанясі. Вось і пападарожнічалі. Ой, дзякуй вам, феечка. Ой, я рада, што вам спадабалася. О, яшчэ як спадабалася. А з грыбочкаў, якія мы ў лесе назбіралі, мы што будзем рабіць? А мы заўтра разам пірог з грыбной начынкай згатуем. Здорава! Ну а зараз... Вядома, мульцік. Дзеткі ж чакаюць. Так. Пасля такога цудоўнага мультфільма трэба развітвацца з гледачамі. Дзяўчынкі і хлопчыкі, не забудзьцеся бацькоў пацалаваць. І добрай ночы ўсім пажадаць. І мы вам таксама жадаем добрай ночы і казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,